За апошнія 2 гады у Беларусі самыя масавыя пратэсты і ў Менска, і ў рэгіёнах былі супраць ушчыльнення, супраць будаўніцтва шкодных вытворчасцяў, супраць кепскай забудовы нашых з вами гарадоў. Людзі выступаюць за бяспеку, людзі выступаюць за камфортныя умовы пражывання, а ўлады не слухаюць простых грамадзянаў. Запах такой, что у людей у многих кровь из носа идет. Людям плохо вообще. Якімова Слобода, вёска пад Светлагорскам, якую мясцовыя называюць далінаю смерці. У меня 6 внуков, вот этой гадостью они дыхают. Тыдзень таму ў вёсцы адбылося некалькі стыхійных сходаў. Жыхары Якімавай Слободы сабралі подпісы пад зваротамі да Міністэрства здароўя і адміністрацыі прэзідэнта. Абсолютно не подключена система очистки на этом заводе и умышленно вытравливают народ. Чакаць водгуку не давялося доўга. Да ўдзельнікаў сходу прыйшоў участковы. 6 гадоў таму, калі завод беленай цэлюлозы толькі планаваўся, жыхары Светлагорску сабралі 10 000 подпісаў супраць яго будоўлі. Каб прыцягнуць увагу да праблемы, у лістападзе актывісты зладзілі экалагічную канферэнцыю. На сустрэчу запрасілі з дзясятак прадстаўнікоў мясцовай улады ды адказных міністэрстваў. Але, на жаль, яны не з'явіліся, ніякім чынам не адрэагавалі на нашае запрашэнне. Летась берасцейцы перадалі ў адміністрацыю кіраўніка краіны амаль 37 000 подпісаў з патрабаваннем спыніць будаўніцтва заводу. Больш за год штонядзелю жыхары гораду выходзяць на акцыі пратэсту. Если люди протестуют, значит что-то не так. Даже не знаю, что должно произойти. Наверное, смена руководства какая-то может быть. Кто более задумывается о будущем страны. Для того, чтобы его остановить, это должны быть усилия не горстки людей, а, наверное, всех. Мы прапануем вам далучыцца да кампаніі за утульныя бяспечныя гарады для жыцця, за рэформу градабудаўніцтва ў Рэспубліцы Беларусь. Найперш мы выступаем за тое, каб былі прыняты заканадаўча правілы, што менавіта грамадзяне, жыхары мікрараёна, горада альбо двара вырашаюць, што будзе пабудавана на іх тэрыторыі. Сёння яны не з'яўляюцца суб'ектам градабудаўнічай палітыкі. І павінна быць іначай. Другая рэч, мы выступаем за тое, каб спыніліся беспадстаўнае ўшчыльненне Менска, Берасця і іншых гарадоў. Каб брудныя, шкодныя прадпрыемствы ствараліся за межамі гарадоў і дзеля гэтага ствараліся адмысловыя прамысловыя зоны. Таксама мы выступаем за тое, каб у першую чаргу будаваліся ў новых мікрараёнах паліклінікі, дзіцячыя сады і іншыя сацыяльныя аб'екты, і толькі затым уже забудоўваліся мікрараёны. Мы выступаем за пашырэнне зялёных зонаў у гарадах. Далучайцеся, сябры, разам зробім нашыя гарады утульнымі і бяспечнымі для жыцця нас і нашых дзяцей.